400 гадоў яна блукае па цёмных калідорах несвіжскага замка. Яе з'яўленне заўсёды раптоўным, быццам подых халоднага ветра. Высокая постаць у чорным жалобным адзенні злігае па каменных плітах, не кранаючыся іх нагамі, і растае ў паветры, калі хтосьці спрабуе наблізіцца. Гэта чорная пана, душа прыхажуні Барбары Радзівіл, якая не знайшла спакою пасля смерці. А ўсё пачалося з вялікага кахання. Малады кароль Жыгімон Аўлус, спадчыннік магутнага трона, сустрэў маладую ўдаву Барбару. Яна была Радзівіл, з роду, якія лічыліся роўнымі каралямі. Іхняе каханне ўсплыхнула імгненна і пытала так моцна, што кароль, забыўшы пра дзяржаўныя справы, ажаніўся з ею таёмна. Але Бонасфорца, італьянка знамітага роду Медычы, яго маці, не магла сцярпець гэтай крыўды. Яна марыла для сына права выгнейшага шлюбу. І тут нейкая выскачка. Італьянка ведала толк у атрутах, калі Барбара нарэшце была каранаваная, Бона пакінула двор, але яе прыдворны лекар Монці замест лекаў ад бясплоддзя ён падаў каралеве атруту. Барбара памірала доўга і страшна, але Жыгімонт не адыходзіў ад яе ні на крок. Пасля смерці каханы кароль паў чорнае самоцце. Ён ішоў пешо за труной ажно 700 вёрст ад Кракава да Вільніка, пахаваць яе з надлежачым гонарам. Але сэрца не знаходзіла спакою, і аднойчы ў Несвіжы, дзе ўсё нагадывала пра яе, ён адважыўся на страшнае выклікаць дух Барбары з дапамогай алхімікаў Твардоўскага і Мішка. У зачыненай зале з люстрамі паставілі ўмову. Кароль можа гаварыць з ёю, але не павінен дакранацца да прывіда. Калі белая постаць пачала вымаўляцца з мглы, Жыгімон забыўся пра ўсё на свеце. «Каханая мая!» – закрычаў ён і кінуўся да яе, каб абняць. У той жа момант пачуўся выбух. Па пакоі паплыў трупны пах, і бачанне знікла. Але душа Барбары не вярнулася ў прапаметную. Чары разбурыліся, і яна засталася навекі замарожаная паміж светам жывых і мёртвых. Цяпер яна асуджана блукаць па замку ў чорным адзенні, у якім яе пахавалі, чакаючы таго, хто парушыў сваё слово і не змог прыйсці па яе душу пасля сваёй смерці. Кажуць, яна з'яўляецца не проста так. Чорная пана Несвіча заўсёды папярэджвае пра бяду. Ее бачылі перад пажарам замку ў 2002 годзе. Яна сцеражэ род Радзівілаў і нагадвае нам, што каханне мае дзве старонкі, светлую і цёмную. І толькі ў поўдні, калі туман ахоўвае стары мур, можа заўважыць на мосце постаць жанчыны, якая ўглядваецца ў цёмную воду, нібы спадзеючыся ўбачыць там алюстраванне таго, хто каго страціла навек.